У папярэдніх серыях Бамса і горад злодзеяў Міхаліна, кот Янсан і мышаня паспрабавалі аддаць Бамсы апошні гаршчок волат мёду, але не далі рады. Ліс Рэйнард прымусіў бабулю згатаваць для яго волат мёд наадварот. Чым гэта скончыцца? Бамсе і горад злодзеяў. 10-я серыя. На чым мы спыніліся? Час адкрыць падарунак бабулі. Цяпер я разумею, як табе было ўвесь гэты час, Бамсе. Прыемна чуваць, што ніхто цябе не можа спыніць. О! Ой-ой-ой-ой! Нічога, нічога, я трымаю, трымаю! Я трымаю, трымаю! Бамсе? Боже! Якое нешчаслівае здарэнне, якая трагедыя! Няма больш Бамсе. Ну, нічога не зробіш. Жыццё працягваецца. Думаю, цяпер вы можаце зваць мяне Кароль Рэйнард. Або Рэйнард Вялікі. Або... Што, гэта за складана? Што з вамі? Куды вы глядзіце? Там! Што за... Што гэта ў нас тут? Маленькае дзяўчо з'ела трошачкі татавага волат мёду. От малайчынка. Але не думаю, што ў цябе ёсць шанс супраць самага дужага караля ліса. Калі толькі я ёй не памагу. Двое, нечестно? З дарогі, прэч! Вядома, ліс Рэйнард таксама меў сілу волат мёду, але змагацца з Бамсай і Міхалінай было для яго занадта. Я яго вазьму. Ай, бяжыць, Бамса, чараўная сіла скора скончыцца. Апроч таго, думаю, ў лесе ёсць і іншыя, хто будзе рады пра яго паклапаціцца. Мая маленькая, гэта занадта небяспечнае месца для цябе. Трэба было думаць пра гэта перш, чым сюды ісці, тата. Мне не давялося братаваць цябе. Ведаеш, ты тады няпраўду сказала. Пра што, тата? Што я самы смелы і добры мядзведзь у свеце. Гэта ты такая, моя Міхаліна. Тата, мне жывот трохі баліць. Нічога, Міхаліна, гэта проста волат мёд. Скора ўсё будзе добра. Ладно, тата. Тры дні ўсе чакалі, калі Міхаліне перастане балець жывот. Злодзеям даравалі. Усе разумелі, як гэта, калі з табой не сябруюць. І што праз гэта хтось можа рабіць глупствы. Тата, здаецца, кагосьці не стае.
Маєш рацію. Одного гостя нема. Кого? Бамсе? Табе чаго? Еду, я быў дурны і... Дзякуй, што ўратаваў нас. Але я быў адным са злодзеяў. Ведаю, лёгка рабіць глупствы, калі думаеш, што ўсе цябе кінулі. Але мы ніколі цябе не кінем. Мы твае сябры. Помні гэта. А як жа? Аднойчы злодзей, заўжды злодзей. Мабыць, самае вялікае глупства з усяго, што я чуў. Гол! Бачылі? Класна, га? І нарэшце яны змаглі адзначыць дзень народзін чарапашкі. Ці то 113, ці то 119, няважна. Галоўнае, што яны ўсе былі разам. Слухай, чуеш? Адпусці мяне, і я зраблю цябе самым магутным тролем у лесе. Гей, ты! Хочаш, я зраблю цябе самым магутным тролем ува ўсім лесе? Тупыя тролі.